звичаях народних усім гостям поклон наш. З добрим словом і з любов'ю вас вітаєм хлібом з солью. Добрый вечер, поважанные гости! Як цудовно, что вы завітали до нас у гости! Сёння у колядный вечер, усе чакаюць гостей. А ці ведаеце вы, што гэта за свята каляды? Не вельмі добра, тады сядайце, калі ласка, мы вам расскажем. Добрый вечер, сябры! Каляды – это народное зимовое свято наших продков. Калядавали, звычайна, больш за тыдзень. Каляды пачынаюцца са святочнай вячэры, якая называлася постнай пуця. Да коляд припасали купяки, колбасу, сало, яйки, пекли пироги, блины. И все самое смачное ставили на святочный стол. У гості приходили калядовшчы, зорканоша, музыка, механоша, павадыр з мядведзем, песні, казак, цыганка і іншыя людзі, пераапранутыя ў жывёл. Яны спявалі песні з віншаваннямі, пажаданнямі дабрабыту і шчасця гаспадарам, а тыя частавалі іх рознымі смакамі. Лічылася, як правядзеш каляды, такімі ўвесь год будзе. Тады ўсе спявалі, танцавалі, весяліліся, частавалі адзін аднаго і хадзілі ў госці. А зараз глядзіце і слухайце. Каляда, каляда, дай добра пірога. Заходзьце, калі ласка. Добрий день тому, хто у гэтым дому. Нам не хочацца чакаць, загадай калядаваць. Добрый день добрым людям. Віншую вас з Новым годом, со святочками, с колядочками. Ці широкие стены, каб нам потанцевать, ці добрая гаспадыня, каб нас пачаставаць. Господиня, відать, добре. Але що нас ще